Добрый дзень, шаноўнае гаспадарства. Зараз шмат увагі надаецца Літве і яе ролі ў лёсах Беларусі. Таму паразмаўляем і мы пра імперскія патугі Літвы, якія выглядаюць не толькі смешнымі, але і дастаткова небяспечнымі. Асабіста я не сачу фактычна за палітычнай сітуацыяй у Літве, але згодны з тымі каментатарамі, которые указваюць, што там наперадзе ўсяго стаяць асабістыя амбіцыі і карысць палітыкаў, істэблішмента. Там было так заўсёды, нават пры савецкай уладзе. Вялікая карупцыя, шмат дэкласаваных люмпенаў, шэрая эканоміка, з'ехаўшыя за мяжу актыўныя жыхары, недавер да любой улады і ашуканства дзяржавы. Усё гэта робіць велізарны разрыў паміж правячым класам і грамадствам. Адсюль фантазіі правячага класа, выкарыстанне ідэалагічных штампаў у палітыцы, чым чужых штампаў, запазычаных дзесьці далёка на захадзе, прычым не ў самых прыстойных колах. Міфатворчасць адсюль таксама і агрэсіўная варожасць да суседзяў, больш моцных і ўплывовых. Зразумела, што асобы канкрэтных палітыкаў, іх светапогляд успрынялі ўсе названыя рысы грамадскай свядомасці і свядомасці палітычнай. Адзін факт абрання, а потым імпічмента прадажнага прэзідэнта Паксаса чаго варты. А гэта толькі адзін з эпізодаў палітычнага жыцця Літвы. Тое, што яны збіраюць адусюль рускамоўных выгнанцаў, большая палова з которых, несумненна, лубянскія агенты, мяне дзівіць даўно. І я магу патлумачыць гэта толькі рукой ЦРУ, а больш ніяк не магу патлумачыць. ЦРУ, которая абрала Літву сваім палігонам, гэтакім адстойнікам, фільтрацыйным лагерам для праверкі уцекачоў з Расіі і з іншых краінаў, з Украіны, з Беларусі. Тым самым тлумачыцца і гісторыя з прэзідэнтам Ціхановскай, прэзідэнтам Ціхановскай у Двукосці, которую літувісы дэманстратыўна пасадзілі ў кішэнь піджака былога міністра замежных справаў. Але тут спрацоўваюць таксама не толькі гэтыя фактары датычнасці да ЦРУ, але таксама спрацоўваюць літувійскія міфы і казкі, часам зламысныя, пра жмуць, которая нібыта зрабілася сярэднявечнай імперыяй і захапіла Літву і Русь. І паводле гістарычнай наканаванасці павінна таксама і сёння адпавядаць свайму імперскаму прызначэнню. Карацей, глыбока правінцыйны палітыкум, глыбока. Задворкі Еўропы ў непасрэдным сэнсе гэтага слова. Нічога станоўчага беларусам літувійскі паноптыкум не прынясе. А вось непасрэдныя кантакты з жыхарамі краіны, суседняй краіны, сяброўскай краіны, надзвычай каштоўныя. І калі-небудзь літувійскія палітыкі абавязкова падцягнуцца да ўзроўня сваіх свядомых грамадзянаў. Будзем чакаць гэтага момента. Дзякуй за ўвагу, панове.